Гэта «Пік свабоды», з вами Дмітрий Гурневич. Мы працуем у жывым эфіры. Сёння ў нашай праграме мы паговорым пра 5-ю гадавіну прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Якую ролю адыграла гэтая падзея ў гісторыі Беларусі і чаму навучылі і не навучылі беларусаў гэтыя падзеі. Гэтую дату не абмінулі нават прапагандысты, якія самі прызналіся, што 5 гадоў таму спрабавалі адкупіцца ад Светланы Тихановской. Будьте разом с нами, заставайтесь со свободой. Выборы будут очень интересными, а после выборов будет еще интереснее. Это я вам обещаю. Сегодня мои гости, публицисты Сергей Навумчик и дорадца Светлана Тихановская, Антон Лебедька. Вітаю вас, господарство. Вітанні. Добрый день. Я так само и вам нагадаю, и нашим глядачам нагадаю, что учора на телеканале АНТ был показаны такі документальный фильм, який уже анонсаваўся доўгі час, аб тым, что 10 жніўня 2020 года Светлане Тихановской были перададзеныя 15 тысяч доляраў у адмысловым пакунку, перадаваў іх нібыта тагачасны начальник аператыўна-аналітычнага цэнтра Андрей Паўліченко, гэта так званы ААЦ. І Светлана Тихановская таксама пацвердзіла, дакладней заявіла пра тое, што гэты пакунак ляжаў у яе 5 гадоў, і вось яна, здаецца, учора яго вечара адчыніла, і сапраўды там ляжалі 15 тысяч доляраў. І спадарца да вас абодвух пытанне, ад спадара Анатолія пачнем, вы бліжэй да Светланы Тихановскай. Ці нешта гэты факты, гэты фільм прапагандысцкі змяняе? Ну, абсолютно нічога не мяняе. Гэта чарговая серія такого серіала, які выбудовує лукашэнкаўская прапаганда. Так што анонс быў, наколькі я ведаю, вельмі такі гучны, а на выхадзе, ну, аказалася чарговая такая прапагандысцкая серія, разлічана, я не ведаю на каго, таму што яна не пераломіць ні расстаноўку палітычных сіл ні ўнутры Беларусі, не паўплывае на тое, што адбываецца за межамі краіны. Відаць, ну, проста нехта атрымае за гэты фільм нейкі альбо там зорачку на пагоны, альбо там нейкую прэмію, і не больш таго. Нічога новага, нічога звыш нейкага надзвычайнага. Для мяне тут была толькі адна цікавасць, таму што гэта такое, ну, прапагандысцкае лайно. І было мне цікава, а як тыя людзі, якія пазіцыянуюць сябе як апазіцыя, як дэмакратычныя сілы, як яны да гэтага аднясуцца. Падаўляючая большасць годна аднесліся да гэтага, ну, як бы просто сказалі, што это агідна. А вось некаторыя говорять, ну так, прапагандысцкі фільм, але давайте і мы тут пачнем нешта разграбаць. То бок правіліся, хто ёсць хто, і не больш таго. Спадар Сергей, якія вашы ўражанні былі? Бо все ж таки, ну, яны і анансавалі гэты фільм як такую адмысловую сенсацыю да 5-й гадавіны, і нешта мелася выбухнуць на іхную думку. Ну, слухайте, я гэта ўспрымаю як яшчэ адно, ужо якое-то па ліку цяжка сказаць, сведчанне неканстытуцыйнасці гэтага рэжыму. Вось тыдзень назад адбылася такая незаўважаная асабліва падзея, 50-годдзе падпісання хельсінскіх пагадненняў. Там Брежнеў таксама падпісаў пагадненне. Вось сярод гэтых пагадненняў быў так званы пакет, хельсінская дэкларацыя пра свабоду, пра грамадзянскія свабоды. І з таго моманту дысідэнты, савецкія дысідэнты выходзілі, калі ім гэта ўдавалася на плошчы, з патрабаваннем выконвайце сваю канстытуцыю і выконвайце гэтыя пагадненні. Ужо больш як 30 гадоў нельга гаварыць пра нейкую канстытуцыйную законнасць у Беларусі, як і нельга гаварыць пра нейкія колькі-небудзь свабодныя, там, дэмакратычныя законныя выбары. Але вось нават у межах сваёй канстытуцыі, лукашэнкаўскай канстытуцыі, у межах свайго так званага выбарчага так званага заканадаўства, што мы пабачылі ў гэтым фільме? Мы пабачылі, што кіраўнік адной з спецслужбаў, здаецца, генерал, так, ён там палкоўнік тады быў, ну, неважна, што ён самым актыўным чынам уздзейнічае на аднаго з кандыдатаў прэзідэнта, на кандыдатку прэзідэнта, на палітычнага апанента
дзейнага, так сказаць, на той момант прэзідэнта, што у любым іншым, так сказаць, у любым іншым грамадстве, у любой іншай краіне адназначна прывяло б, конечно, да расследавання, да суда, і адказнасць была бы на тым, хто выконвае гэты момант дзеяння прэзідэнта. Але здзіўляцца тут гэтаму не даводзіцца. Лукашенко фактычна з 94-го года гэта робіць, калі ён яшчэ ў снежні 94-го года заявіў, што яму спецслужбы раздабылі даклад депутата Антончыка пра карупцыю ў атачэнні Лукашэнкі. Вот ужо пасля гэтага варта было, і депутаты бы не абставілі пытанне пра імпічмент Лукашэнкі. Таму абсалютна сапраўды нічога новага. Ну, але, канешне, гэта яшчэ адно сведчанне таго, што спецслужбы самым актыўным чынам умешваюцца ў так званы выбарчы працэс, хоць ніякіх выбараў няма, у палітычны працэс. Ну, гэта яшчэ адно пацверджанне, самараскрыццё, як пісала наша Ніва, здаецца. Так што, так сказаць, у Беларусі, проста у цяперашняй Беларусі няма ніякага закона, няма ніякай канстытуцыі, нават хаця б фармальнага выканання імі ж уладамі прынятых законаў. Але я хацеў бы звярнуць вашу увагу на такую дэталь. Светлана Ціханаўская адмаўляецца ў розных інтэрв'ю, і ў нашым таксама, адказваць на пытанне, што да канца, або ўсё, што адбылося вось у будынку ЦВК, калі яе там трымалі некалькі гадзінаў, і на таксама пра грошы, па сутнасці не адказвала. І учора нават гэтыя словы пра тое, што яна толькі учора адкрыла гэты пакунак, які нібыта 5 гадоў ляжаў, не ўсе паверылі ў гэта. Я бачу шмат крытычных водгукаў, таму што, ведаеце, тэарэтычна там ж магла і бомба быць, або атрута некая. І ці, на вашу думку, вось гэтыя заявы Светланы Ціханаўскай, ці яны не падарвуць давер? Да мяне пытанне. Давайте вы адказваць, пра Сергей. Ну, я не ведаю. Мне, конечно, таксама падалося крыху, так сказать, дзіўнаватым, што яна не паглядзела, ці не паглядзелі тыя, хто забяспечвае яе бяспеку. У яе ўсё ж такі дзяржаўная ахова, тое, што там можа быць, але вот якраз такі тут я б дапусціў, што, можа быць, з прычыны бяспекі, можа быць, яна не ўсё тут гаворыць. Шчыра кажучы, я не могу тут нейкую версію выбудаваць. Ну, канешне, па-нармальнаму гэты пакунак, так сказаць, варта было б, напэўна, перадаць, бо невядома, што там тым же самым спецслужбам Літвы, бо невядома, што там было, але цалкам магчыма, яна гэта і зрабіла, але вот, ну, вырашыла патрэбным зрабіць такую заяву. Спадар Анатоль, а на вашу думку, ці зменшыць гэта давер да Светланы Ціханаўскай? Я таксама падрабязнасцей не ведаю, а наконт даверу, ведаеце, тут людзі ўжо прыкладна падзяліліся на групы, на фракцыі. Тут для мяне галоўнае не гэта. Галоўнае, што самае страшнае, нейкі кампрамат, пра які агучвала прапаганда, яны ўжо выкінулі. І мы бачым у тым, што прапанавана, ну, там абсалютна няма нічога, што дыскрэдытуе Светлану Ціханаўскую. Усё астатняе гэта дыскусія пра чалавечую састаўляючую, як мы да гэтага адносімся. Таму кампрамат, каб ён быў нейкі, то яго паказалі, а тое, што паказалі, там няма нічога, а пра прававыя адметнасці вось гэтай справы якраз звярнуў увагу Сергей. Тут насамрэч это яшчэ раз больш аблічае беларускі рэжым. А што да даверу, яшчэ раз падкрэсліваю, тыя людзі, якія вераць у тое, што Светлана Ціханаўская, якая мае легітымнасць, яна робіць добрую справу, і, на жаль, увага, гэта перавешвае ўсё. Астатнія нейкія маленькія хібы, якія могуць быць у кожнага з нас па-чалавечай, то яны на гэтай пазіцыі і застаюцца пасля гэтага фільма. Там таксама яшчэ быў фрагмент пра планы падпалу перадвыбарчага штаба Ціханаўскай, так, з боку Павла Латушкі, які цяпер з'яўляецца адным з прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета. Спадар Сергей, на вашу думку, ці падобныя фільмы наносяць сапраўдную шкоду дэмакратычным сілам Беларусі? Ну, іх здымаецца вельмі шмат за 5 гадоў. Многія ім разбіралі і паказвалі і нейкія нелагічныя высновы або няпраўду, але іх працягваюць рабіць на пэўную сваю аўдыторыю, ці дасягаюць яны свае мэты? Ну, тут я, можа быць, не падзяляў бы меркаванне тых, хто кажа, што такія вось ролікі, відэаролікі, ці, як вы іх называеце, фільмы,
занадто, мне здаецца, высокая оценка, что они абсолютно бескрыўдныя, так сказать, что они только выкликают адваротную реакцию. Не, бо есть разные люди, и есть пэўная частка, великая частка аудитории, может быть, непадрыхтаванай, з нізкай палітычнай культурай, на якіх гэта сапраўды можа паўздзейнічаць. Таму, безумоўна, што пэўная шкода ввогуле ад такога прапагандысцкага, я нават ужо зараз не пра гэтыя фільмы кажу, а ў цэлым ад гэтай прапагандысцкай хвалі, нават прапагандысцкай цунамі, якая няспынна, і не толькі з 20-го года, мы можам і раней прыгадаць, ідзе, і якая ў цэлым нават, я ўжо буду казаць не пра дыскрэдытацыю ці спробу дыскрэдытацыі нейкіх палітычных апанентаў, а пра дыскрэдытацыю самой ідэі дэмакратыі і шырэй, што важна, ідэі незалежнасці, пра насаджванне рускага міра. Вось все гэта сапраўды уплывае. Нам просто, мы часто мяркуем пра грамадства, сыходзячы з нейкіх уласных колаў, уласнага самаўлення. Асабліва гэта уласціва, калі ты апынаешся в эміграцыю, тебе, конечно, значна больш звужанае кола, і табе здаецца, што нармальны чалавек здольны тут зрабіць просто літаральна дзве нейкія лагічныя высновы, два прыёмы такіх самых элементарных лагічных. А вот не, все гэта все ж таки на свядомасць пэўным чынам дзейнічае. Іншая справа, што потым, калі зменіцца ўлада, вось новая ўлада, я не ведаю, якая яна будзе, я сыходжу з таго, што, скажем, гэта была б дэмакратычная, нацыянальна арыентаваная ўлада, арыентаваная на нацыянальнай, беларускай каштоўнасці, на сапраўдную незалежнасць, на разуменне шкоднасці, небяспекі рускага міра і гэтак далей, што яна павінна пэўны час рабіць зусім іншую працэдуру в адваротны бок. І гэта, між іншым, ніякае не прымыванне мазгоў. Зайдзіце ў любую краму ў Празе, напрыклад, ці ў Варшаве, пабачыце масу кніг і па гісторыі, там Чэхіі ці Польшы, калі пра Варшаву казаць, і пра найноўшую гісторыю, і выходзяць фільмы, і дакументальныя фільмы, і тлумачаць людзям, як гэта было. Гэта нармальна, гэта элемент нацыянальнай бяспекі. Это элемент бяспекі нацыі. Вот такую працу, безумоўна, рано ці позна тым, хто будзе на чале ўжо новай дэмакратычнай незалежнай Беларусі, з улікам таго, што рабілася 3 папярэднія дзесяцігоддзі, на гэты момант 3, давядзецца рабіць. Спадар Анатоль, вам тое самае пытанне. Ці гэтыя фільмы наносяць шкоду? Ці вы гэта адчуваеце? Вы, зрэшты, ўжо столькі разоў былі таксама героямі такіх фільмаў на розных тэлеканалах дзяржаўных. Як бачыце, са мной нічога не здарылася, жыву, працую. Тут трэба зыходзіць з таго, што грамадства падзеленае. І не скажу, што гэта выключна толькі чорнае і белае, там толькі 2 колеры, але структураванне грамадства ў Беларусі маецца. І ёсць, канешне ж, пэўны адсотак тых, каго называюць ебацькі, якім што не падавай, яны ўсё будуць спажываць. І, канешне, іх трэба падпітваць. Вот гэты наркотык ідэалагічны, прапагандысцкі, ён у першую чаргу для іх, для прыхільнікаў беларускага рэжыма. Падкрэсліваю, іх не так шмат, але іх таксама трэба чымсьці карміць, не толькі хлеб, масла, там, можа, ікра, але і вось такі прадукт патрэбна рыхтаваць ад часу. І ёсць, канешне, тыя, каго умоўна называюць змагары, якіх што таксама тут не ляпей, яны адразу бачаць, з чаго гэта злеплена. І прадаць ім гэта складана. Тут ёсць нейкая праслойка людзей, якія не вельмі палітызаваныя, якія жывуць па прынцыпу «мая хата з краю». Вось за гэтых людзей ідзе, ў прынцыпе, змаганне. І тут, канешне, вельмі важная роля якраз медыа, важная роля блогераў, і важна, каб былі механізмы, інструменты дастаўкі альтэрнатыўнай інфармацыі. Вось калі чалавек прыходзіць у савецкую сталоўку, то ў яго будзе толькі вось такі фільм.
А калі ён прыходзіць у нейкую больш-менш нармальную рэстарацыю, то яго ўжо ёсць выбар. І наша задача вось на гэтым этапе забяспечыць, каб гэты выбар быў. Я перакананы, што калі чалавек разумны, калі чалавек мае здольнасць думаць, то маючы выбар, ён усё ж такі зробіць правільныя нейкія высновы, ці будзе да гэтага больш падрыхтаваны. І пагаджаюся з тым, што ўсё ж такі, канешне, пасля вось гэтых замесаў, калі прыйдуць перамены ў Беларусі, то яшчэ даволі шмат прыйдзецца працаваць з грамадствам. І мы бачым па дэмакратычнаму сегменту, які зараз даволі актыўны, і чаго нам бракуе, нам вельмі бракуе палітычнай культуры. Мы не ўмеем, не можам дыскутаваць, хоць быццам бы агучваем аднолькавыя мэты і задачы. Таму тут праблема значна больш шырэйшая, чым адзін прапагандысцкі фільм, які быў анансаваны і выйшаў на экраны. Ён не зробіць ніякай тут рэвалюцыі, але, канешне, гэта трэба прыймаць да ведама, і трэба думаць, як даносіць нашу інфармацыю, якая замешана не на хлусні, не на дэзінфармацыі, не на правом беспредзеле, про які мы казалі, а менавіта на праўдзе, на тым, што такое інфармацыя, як яна павінна даходзіць да спажыўца і што трэба рабіць, каб у людзей быў доступ да гэтай самай інфармацыі, каб людзі таксама уплывалі сваім рублём на тое, што там выносіць дзяржава. Бо тое, што сёння робіцца, гэта ж за кошт беларусаў, гэта не падаткаплацельшчык Польшы там, ці Італіі, ці Францыі аплачвае. Гэта людзі, а на выхадзе мы бачым, што гэта прапаганда. Тут нічога не мяняецца. Як кажуць, Адольф Гітлер і Геббельс, калі б зараз ачунялі, то яны б сказалі, ну все, это наши хлопцы зрабілі. Малайцы, правильно. Гаспадарства, давайте зараз поговорим все ж таки на тему нашей сённяшняй анансаванай размовы про 2020 год. Праз пару дзён 5 гадоў мінае з дня правядзення прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе. У вас ёсць вельмі вялікі палітычны досвед яшчэ з 90-х гадоў, калі некалькі гадоў у Беларусі была адносная дэмакратыя. І можна параўноўваць палітычную барацьбу і тады, і ў 2020 годзе, ды і сёння. Тым больш, патар Анатоль тады непасрэдна ў Беларусі знаходзіўся, і ў прынцыпе Святлана Ціханаўская, ну, я не ведаю, як правильна сказаць, ці была пад уплывам вашай партыі, вашае палітычнае атачэнне, але яе аточвалі все-таки людзі, звязаныя з Аб'яднанай грамадзянскай партыяй. Спадар Сяргей, пачнем з вас. Скажыце, калі ласка, вот на вашу думку, гэтыя падзеі 2020 года, яны все ж таки з якім знакам застануцца ў гісторыі Беларусі? Са знакам плюс ці мінус? Ой, ну гэта цяжкае пытанне, і яно, я б сказаў, так шматграннае. І вот, ведаеце, часам вельмі любяць прыгадваць, вось, ну, гэта апокрыф, лічыцца апокрыф, калі в 1973 годзе Кісінджер, дзяржсакратар США, прыехаў у Кітай наладжваць адносіны з США з Пекінам, і запытаўся ці то у Мао Цзэдуна, ці то у Дэн Сяопіна, як вы ставіцеся да французскай рэвалюцыі? І быў адказ, ведаеце, у нас яшчэ няма стаўлення, мы не выпрацавалі, вельмі мала часу прайшло. Ну і гавораць, што, так сказаць, ну, вялікая французская рэвалюцыя, так, это канец 18 стагоддзя, прайшло ўжо 200 гадоў. Ну, насамрэч, там гаворка была не пра вялікую французскую рэвалюцыю, а пра гэтыя студэнцкія выступы у Парыжы 68-69 года, прайшло толькі 4 там, ці вот 5 гадоў. Таму адказ кітайскага лідара быў абсолютно слушны. Вот мы таксама маем гэтыя 5 гадоў. Я б сказаў так, што мы павінны, конечно, на гэта глядзець не праз, хаця это вельмі рызыкоўна, не праз вымярэнне, скажем, 5-гадовых і так далей, а ў значна шырэйшым кантэксце. Калі паглядзець на гэтую сітуацыю з вышыні 5 гадоў сённяшняга дня, то, канешне, вынікам гэтага, ну, тут я пагадзіўся з Пазняком, Зеноном Пазняком, які гэта параўнаў з патопам. Вот з той падзеі, якая некалькі стагоддзяў адбылася, якая проста, ну, знішчыла тады шмат што. Бо вынікам сёння мы бачым абсолютно поўны разгром нацыянальнага руху у Беларусі, нават не палітычнага, я маю на ўвазе руху, а якога б то і не было беларускага руху, беларускай ініцыятыўнасці.
гэта вялізная колькасць палітычных вязняў, гэта, ну, врэшце, чалавечыя ахвяры. Я думаю, што некалькі дзясяткаў чалавек мы можам ужо назваць, хто, вось пачынаючы ад Тарайковскага, і днямі мы адзначалі 60-годдзе нашага выбітнага мастака, нацыянальнага дзеяча Алеся Пушкіна, і можна іншыя называць ахвяры, тыя, хто жыццямі заплаціў. Нарэшце, гэта лёсы сотняў тысяч сем'яў, разорваных паміж Беларусі і міграцыяй. Я кажу не пра сотні тысяч людзей, а пра сотні тысяч сем'яў, якія разорваныя. Калі, скажем, бабулі, дзедулі не маюць магчымасці бачыць унукаў, і наадварот, калі даводзіцца развітвацца з блізкімі, ты не можаш паехаць на іх пахаванне, і гэтак далей. Гэта сапраўды, это вялікая, найперш, это чалавечая трагедыя. Это чалавечая трагедыя. І, ну, вот такая могла быць ацэнка. І яна, у прынцыпе, будзе правільная ацэнка. Але калі мы паглядзім больш шырока на вось сітуацыю такога сталення нацыі, то мы тут павінны сыходзіць з некалькіх такіх пастулатаў, просто бяспрэчных, на мой погляд, пастулатаў, што узурпацыя ўлады – гэта дрэнна, это немагчыма. А ў 20-м годзе была узурпацыя ўлады Лукашэнкам, яна ўжо цягнулася не адно дзесяцігоддзе. І другое, народ мае права на паўстанне. Вось гэта абсалютна, на мой погляд, абсалютная аксіёма. Народ мае права на паўстанне. Беларусы мелі права на паўстанне. А далей мы ўжо, канешне, мусім тады гаварыць пра дэталі, пра адказнасць лідараў, пра падрыхтаванасць лідараў, пра веданне гэтымі лідарамі нацыянальнай гісторыі, у тым ліку і найноўшай гісторыі, пра разуменне, што за сусед у нас з усходу, я маю на ўвазе Расею, ці варта спадзявацца на гэтага суседа. Нарэшце, што за рэжым, што за ўлада ў Беларусі. Я не хачу называць прозвішчы, бо людзі яшчэ, так сказать, знаходзяцца ў турме, і я, як все мы, жадаем найхутчэйшага вызвалення. Ну, але, ведаеце, ну, все ж таки казаць, што нічога, там, 80% немагчыма спецыфікаваць, калі не 2 і не 3 разы, так сказать, ішлі фальсіфікацыі. Ці, скажем, ну, нічога, так сказать, улады не могуць зрабіць, калі дзесяцігоддзямі былі палітычныя вязні, калі былі зніклыя, забітыя фактычна палітыкі, калі ў зале парламента былі збітыя дэпутаты да гэтага 25 гадоў назад, так сказать. І вось не ведаць гэта все, альбо ведаць, альбо не ўлічваць. Ну, тут пытанне проста палітычнай адказнасці, палітычнай падрыхтаванасці. Таму я пагадзіўся з тымі, хто называе гэта, калі ўжо казаць пра народ, што гэта была народная рэвалюцыя. Да, гэта была народная рэвалюцыя. Ці была яна, ці было вынікам палітычнае сталення нацыі? Напэўна, трэба сказаць, што пэўныя этапы палітычнага сталення былі пройдзеныя, але вось в тым сэнсе, што 20-й год дафармаваў ці завяршыў палітычнае фармаванне нацыі, вот тут бы я не пагадзіўся. Магчыма, пагаворам пазней пра гэта. Не пагадзіўся таму, што на вялікі жаль, у тым ліку і лідарамі, і сучаснымі лідарамі, я маю на ўвазе найперш, конечно, іміграцыю, дыяспору, бо ў Беларусі цяжка гаварыць пра якую б то не было палітычную актыўнасць, она там проста немагчыма. Але на вялікі жаль, далёка не ўсімі палітыкамі, ці тымі, хто сабе так называе, і тымі, хто лічыцца, так сказать, ну, як называюць лідарамі меркавання, яны зрабілі належныя высновы найперш у дачыненні да ўсведамлення нацыянальных каштоўнасцяў. Калі, скажем, я гэта падкрэсліваю заўсёды, калі, скажем, Светлана Ціхановская абсалютна проста выдатна, выбітна, вот жывут гэта тэрмін выбітна, навучылася, ну, ці прыгадала тое, што ў школе казала, і яна абсалютна гаворыць добра па-беларуску, яна робіць заявы на беларускай мове. Можна там по-рознаму, так сказать, ацэньваць з палітычнага пункту гледжання, але ў гэтым сэнсе я лічу, што яна абсалютна проста прыклад у тым ліку для свайго атачэння. То вот некаторыя іншыя, ці, можа быць, нават большасць, на жаль, вот гэтага не ўсвядоміла. Гэта можна
лічыць, што такая ерунда, якая разница на яком языке гаворыць, да? Паговорым Не, яшчэ зараз розніца пра ёсць. гэта. Розніца Давайте зараз ёсць. пра Добра. глобальную ацэнку ад спадара Анатолія. Я просто яшчэ пераходзячы нагадаю, што вот вы ўзгадалі пра Зенона Пазняка, спадар Сергей. Ён быў у нас у эфіры ў тыя дні. Гэтае відэа можна знайсці на Ютубе. Цяпер ён называе гэта патопам, але ў жніўні 2020 года ён заклікаў людзей таксама выходзіць на вуліцы. Просто, магчыма, гэта змянілася, калі змяніўся стан рэчаў. Гэтая пазіцыя, ягонае стаўленне. А ці ваш спадар Анатолій? Не, Дмітрий, не. Я в дадзеным выпадку, наколькі я памятаю, ён казаў, ужываў слово «потоп» якраз таки до таго разгрому, што рабілі ўлады. Не ацэньваючы дзеянні людзей, якія выйшлі на плошчы. Конечно, ясна, но мы памятаем, што гэта відавочна, што наступствы сталі крывавымі. Да гэтага разгрома, які абсалютна незаконнага, антыканстытуцыйнага, бесчалавечага разгрому, які рэжым пры падтрымцы Расіі, пры падтрымцы Масквы Пуціна ўчыніў. Вот тут трэба удакладніць. Спадар Анатолій, ваша якая пазіцыя пра 2020 год? Вы выходзілі, не шкадуеце? Я якраз з разарванай сям'і. Я па крытэрах праваабаронцаў палітвязень. Мой сын закладнік. І тут я пагаджаюся, што боль, яна адчуваецца. І сёння як ніколі. Для многіх тысячаў і тысячаў людзей. Гэта ўсё праўда. Але разам з тым, як чалавек, які ўвесь 20-й год штодня правёў на вуліцах, так скажам, на барыкадах і вёў адтуль па прамыя стрымы, які бачыў усё гэта, што адбывалася на маіх вачах, я бачыў гэтыя твары, я бачыў гэтыя усмешкі. Я ўпершыню за 10годдзе знаходжання ў палітыцы чуў, калі мне казалі, не калі вы што зробіце, а вот мы зараз, спадар Анатоль, мы разам зробім. Гэта было незабываема. І гэта ніколі ніхто не выкрасліць, не замажа ў беларускай навейшай гісторыі. Для мяне вось за гэтыя 30 гадоў, пачатак 90-х і 2020-е гады, гэта самыя моцныя палітычныя падзеі у Беларусі. І яны падобныя сваім настроям і чаканнямі. Вось настроі ў грамадстве і чаканні і на пачатку 90-х і ў 20-м былі аднолькавыя, велічэзныя. Быў велічэзны попыт на перамены, не на нейкія касметычныя змены, а менавіта на такі моцны еўрарамонт беларускага дома. І ў 20-м годзе трэба прызнаць, што свет адкрыў Беларусь. Свет адкрыў Беларусь, таму што беларусы паўсталі паўсюль, дзе яны былі, і да гэтага яны сябе не ідэнтыфікавалі як беларусы. А вось тут самаідэнтыфікацыя іх адбылася, і яны там паўсюль, у Аўстраліі, у Новай Зеландыі. І гэта убачылі адразу адначасова і ўрады, і жыхары там соцень краін. І гэта было файна. І гэта было вельмі моцна. Таму я, канешне, асабіста я ні пра што не шкадую. І я разумею, што свабода мае свой кошт. І сапраўды народ мае права на рэвалюцыю. Мы гэта нават запісалі вот такім тэкстам у праект Канстытуцыі Новай Беларусі. І гэта вельмі актуальна, і гэта якраз спарадзіў 20-й год, каб такі запіс з'явіўся. Таму трэба проста на шалі вагу ўсё гэта класці. Я бачу, што 20-й год усё ж такі для Беларусі, для будучыні, можа не для нас асабіста, канкрэтных людзей, але мае больш пазітыўных момантаў, плюсаў. Мы застаёмся краінай з амбіцыямі на то, каб адстаяць сваю незалежнасць, каб быць незалежнымі, свабоднымі, еўрапейскімі. І ў гэта паверыла шмат людзей, і нам гэта сёння дапамагае. Калі б не было 20-го года, то я думаю, што сітуацыя магла быць істотна больш горшая. Пуціна нельга перарабіць. І ён усё ж такі нешта прабіў бы у Беларусі. То бок у краіне мы бачым, што там вайна, там непасрэдна ўвод войскаў, а ў Беларусі іншы сцэнар. Але мэта і задача адна і тая ж. Таму што народ паўстаў у 20-м годзе, я яшчэ раз гавару, што гэта гістарычная падзея, яе мы больш так будзем адносіцца, відаць,
асэнсавана, пагаджаюся, калі пройдзе яшчэ больш часу, але ўжо сёння на шалі вагу, калі мы пакладзем, то я за тое, каб перажыць 20-й год. Хоць гэта цяжка, хоць гэта балюча, але гэта патрэбна нам, як нацыі, як народу. Вельмі гіпатэтычнае пытанне, пра гэта таксама пытаецца чалавек у нашым чаце, пра тое, што калі б, магчыма, пратэсты, я проста перафразую, калі б пратэст перамог, то, магчыма, па Беларусь прыйшоў Пуцін, Расія з вайной, которые проста не далі б магчымасці Беларусі адысці з-пад зоны ўплыву Масквы. Спадар Сергей, што вы на гэта думаеце? Ну, гэта сапраўды рэальная сітуацыя. Это рэальная сітуацыя, і я схільны думаць, што так яно, напэўна, так яно і было, і прычым я вось гутарыў з людзьмі, якія, ну, скажем так, ужо быў гэты тэрмін, даволі прафесійна аналізавалі тэму удзелу альбо неудзелу нейкіх расійскіх спецпадраздзяленняў у тых падзеях, і тут меркаванні разыходзяцца. Адні лічаць, што былі пасланыя, пераапранутыя в форму беларускіх сілавікоў расейцы, іншыя кажуць, што не былі пасланыя. Не могу тут, не маю просто, так сказать, аргументов ні на той бок, ні на іншы бок, але тое, што калі б вось тады рэвалюцыя перамагла, Пуцін мог бы увесці, ну, як мы гэта называем, увесці танкі, я в гэта абсалютна веру, бо, і вось чаму, бо калі мы гаворым, што на гэтыя падзеі трэба глядзець больш шырока, чым толькі в дыяпазоне, скажем, толькі 20-го года, так, альбо, скажем, ну, 5 гадоў, то мы павінны прыгадаць тое, што было праз 2 гады. Мы ввогуле не ведаем шмат што пра 20-й год, пра актыўнасць пэўных персонаў, пра толькі калі будуць адчыненыя архівы, магчыма, мы штосьці даведаемся, але галоўнае, што тут мы не ведаем, это ў якой ступені Расія была задзейнічаная, ці яна магла быць задзейнічаная. Што мы ведаем дакладна, што ў той момант ужо, безумоўна, на стале у Пуціна ляжалі падрыхтаваныя маскоўскім генеральным штабам варыянты заходу і захопу Украіны, дзе Беларусі адводзілася цэнтральная галоўная роля. Ну, зрэшты, пра тое, што Беларусь гэта фарпост, успрымаецца Масквой як фарпост на заходнім накірунку, дэпутаты БНФ гаварылі яшчэ в 93-м годзе, Анатоль, я думаю, не дасць хлусіць, таксама быў у авальнай зале, калі вот тады па ініцыятыве, між іншым, Лукашэнкі, ён вынес гэтае пытанне ў парадак дня сесіі, ішло далучэнне Беларусі да АДКБ. Дык вось, калі Пуцін разглядаў, а ён, безумоўна, так разглядаў Беларусь як плацдарм для ўваходу ва Украіну, ужо тады, у 20-м годзе, безумоўна, ён бы не даў там усталявацца ніякаму, так сказаць, ніякай дэмакратычнай уладзе. Ясна, што гэта было б смецена пад відам, што, ну, пад якім заўгодна, што, так сказаць, нейкія заходнія сілы, марыянеткі захапілі там уладу, значит, што сфальсіфікаваныя выбары і гэтак далей, гэтак далей. І ёсць яшчэ адзін вельмі важны момант. Калі вот мы ацэньваем 20-й год, то, скажем, до 22-го года, ну, тыя, хто адназначна негатыўна гэта ацэньваў, яны мелі больш аргументаў, чым, на мой погляд, чым тыя, хто ацэньваў, так сказаць, станоўча. Але люты 22-го года змяніў усё. Вось зараз наши браты украінцы не могуць сказаць, што беларусы здаліся, бо беларусы не здаліся. Беларусы не здаліся. Беларусы ў 20-м годзе паўсталі, і не віна беларусаў, што яны былі задушаныя, фактычна пры падтрымцы той самай сілы, якая потым пайшла ва Украіну. І мы, ну, а тым ужо, так сказаць, нашым сябрам, кіеўлянам, якія занадта моцна нас, беларусаў, крытыкуюць, мы можам задаць пытанне, а скажыце, а які палітык замежны быў у 2021 годзе, праз год пасля здушэння вот гэтай беларускай рэвалюцыі, калі ўжо былі тысячы палітвязняў, калі былі ахвяры, які замежны палітык быў самы папулярны сярод замежных палітыкаў ва Ўкраіне? З кім ішоў гандаль?
і гэтак далей. Адказ мы памятаем, таму вот тут гэта таксама мае, мне падаецца, істотнае значэнне. Спадар Анатолій, а ці вы згодныя з гэтым фактам Расіі? Ну, бо тады атрымліваецца некае зачыненае кола, бо выходзіць, што беларусы не зрабілі, бо я разумею, што легальных, як кажуць эксперты, магчымасцяў змяніць уладу Беларусі проста няма, таму што няма выбараў, няма гэтага механізму. Але калі беларусы выходзілі на вуліцу і настойвалі на змене ўладзе, ну, не ведаю, праз мірную рэвалюцыю, напрыклад, заўсёды ёсць пагроза, што войдзе Расія. Значыць, не трэба пратэставаць. Это значыць, хай гэтая ўлада застаецца назаўсёды. Ну, видите, мы спробуем тут неяк рацыянальна ўсё раскласці па палічках, а людзі ў 20-м годзе натуральна не сядзелі там і не пралічвалі розныя варыянты. Просто для гэтага саспелі, для народнай рэвалюцыі саспелі усе ўмовы. Тут і ковід, тут і просто Лукашенко страшэнна ўсім надаеў, нават час номенклатуры. Гэта абсолютно тупіковая палітыка, і ўнутраная, і знешняя. Таму людзі рэагавалі на тое, чым яны жылі на той час. І падкрэсліваю, аб'ектыўна саспелі чыннікі для таго, каб народ выйшаў на пратэст. І ён выйшаў масава. І ён убачыў, што гэта не яго пункт гледжання. А было такое даследаванне цікавае, калі там праводзілі даследаванні, заходзілі там да аднаго беларуса і пытаюцца, ну ці гатовы ён на пратэст. І ён говорить, я гатова, як твой сусед. А вот сусед не, хутчэй за ўсё не пойдзе. І вось тут яны ўбачылі, што ў прынцыпе тое, што думае асобная там сям'я, асобны чалавек, гэта якраз грамадская думка большасці беларусаў. І ў гэтым была каштоўнасць. А все астатняе залежыць ад шмат якіх составляючых ужо. І тут мы можем говорить, склянка напалову поўная ці пустая. Маглі быць і больш трагічныя падзеі, але маглі яны разгортвацца і больш паспяхова. Я б тут яшчэ адзначыў, што да плюсаў 20-го года тое, што дзякуючы народнай рэвалюцыі, выхаду беларусаў на вуліцы, мы адцягнулі ўварванне Пуціна ва ўкраіну. І гэта амаль там 2 гады. І гэта той час, калі актыўна ствараліся ўзброеныя сілы Украіны, і за гэты час пэўныя там рэформы праводзіліся. Калі б не, і магчыма Пуцін у 20-м годзе уварваўся ва Украіну, калі б не было падзеяў у Беларусі, то магчыма і іншы б сёння быў сцэнар. І ці была б Украіна сёння такой, якая яна ёсць. Таму тут я лічу, што мы не толькі інвеставалі у сваю свабоду, але інвеставалі і ва Украіну. І тут я пагаджаюся, што трэба глядзець на ўсё і бачыць усю карцінку цалкам, а не толькі яе фрагменты. Канешне, тут калі вяртацца ў 90-е гады, то калі б нешта падобнае было тады, то шанец на поспех, на перамогу быў значна вышэйшы. Таму што Лукашенко таксама не губляў гэты час. І у 2020 годзе ён стварыў даволі такую эфектыўную сістэму, каб захоўваць уладу пры дапамозе сілавікоў, пры дапамозе там Пуціна і гэтак далей. Я думаю, што чым раней бы быў 20-й год, тым больше былі б шансы на змены і перамены ў Беларусі. Таму калі я і говорю, пра што я як бы шкадую, гэта можа, што 20-й год адбыўся ў 20-м, а не істотна раней. А ці можа, на вашу думку, ён яшчэ паўтарыцца, такі 20-й год, у будучыні, у падобных маштабах? Это пытанне вам абодвум можа на вышэнне нашай праграмы, таму што, выкарыстоўваючы гэта параўнанне з Зона Пазняка, ну, потоп ужо адбыўся. У Беларусі няма ніякай палітычнай актыўнасці, няма свабодных медыяў, няма магчымасці хоць неяк выказваць альтэрнатыўную думку сваю. Тая пазіцыя, которая дзейнічае, она дзейнічае за мяжой, адкуль інструменты ўплыву на грамадства вельмі абмежаваныя. Калі старонкі розныя і ў Фейсбуку, і ў Твиттері, на Ютубе прызнаныя экстрэмісцкімі, і любы лайк гэта ўжо парушэнне закона, іхнага закона, які змянілі і прынялі. Тады як і праз што нешта можа змяніцца, спадар Сергей? Ну, адбыцца можа все жыццё паказвае, што могуць быць самыя нечаканыя, непрагназуемыя перамены, і ў самы песімістычны час могуць адбыцца зусім, так сказаць, ну, супрацьлеглыя самому чорнаму песімізму падзеі. Пытанне, мне здаецца, калі мы ўжо прыгадваем 20-й годы, хочам зразумець, якія галоўныя ўрокі мы павінны з гэтага зарабіць, акрамя ўсяго іншага,
што для найперш, так сказать, для тых, хто лічыць сябе палітыкамі ці сочыць за палітыкай, ці некім чынам удзельнічае у ёй, гэта пытанне, конечно, палітычнай адказнасці і вот тое, што я казаў, зразумення нацыянальных каштоўнасцяў. Вот самае галоўнае, на чым спатыкалася беларускае грамадства, скажем, апошнія 30 гадоў, гэта, адно з самых галоўных, на мой погляд, гэта неслушнае памылковае разуменне Расіі, Масквы і нейкія спадзяванні на яе. Самы лепшы прыклад – это вось восень 96-го года, калі рэальна Анатолій Лебедзькі быў удзельнікам якраз, ён быў сярод тых дэпутатаў, якія падпісалі імпічмент. Вось у Шарэцкага, старшыні Вярхоўнага Савета, фактычна ў руках быў імпічмент Лукашэнкі. Фактычна ў руках. І тут прилятае з Масквы дэлегацыя з Крэмля, і Шарэцкі падпісывае пагадненне, гэтае начное пагадненне з Лукашэнкам, просто аддае, выпускае з рук гэтую магчымасць. Можна шмат аналізаваць, там і псіхалагічныя фактары, іншыя фактары шукаць, але калі так, я пра гэта кніжку напісаў з 96 год, я аналізаваў гэта, і не адзін я, і калі я шукаў тое галоўнае, гэтым галоўным была гэта якраз спадзяванка на Маскву, абсалютна ў дадзеным выпадку, у тым выпадку нелагічная. І ситуация может измениться сапраўды ў любы момант. Чалавек просто самый лепшы аналітык, самый лепшы прагназіст, група аналітыкаў не в стане спрагназаваць, як могуць пайсці ў рэальнасці падзеі. Не толькі могуць спрагназаваць розныя варыянты, але жыццё паказвае, што і, як правіла, не спраўджваюцца, па-іншаму ідзе. Галоўнае, што грамадства і палітыкі павінны быць падрыхтаваныя і разумець, што ніякай дапамогі ад Расіі беларускай дэмакратыі не будзе ні пры якіх умовах. Это адно. І в інтарэсах Беларусі гэта знікненне расійскай імперыі як імперыі. Расія, конечно, нікуды не сплыве, яна будзе заўсёды на ўсходзе, гэта, так сказать, геаграфічны просто факт. Геаграфічны факт, нават не палітычны. Але тое, што не трэба там на ўсходзе шукаць сябе сяброў, іх не будзе. Іх не будзе. Яшчэ не адно пакаленне іх не будзе. Я ўжо не кажу пра украінцаў. У нас, у беларусаў іх не будзе. Гэта вельмі важна ўсвядоміць. Калі мы гэта ўсвядомім, то, можа быць, нашы разлікі будуць і нашы дзеянні будуць базавацца на больш цвярозых і больш рацыянальных, на больш рацыянальных падыходах. І нарэшце тое, што, можа быць, варта было паставіць на першае месца, гэта, канешне, захаванне нацыянальнай ідэнтычнасці. Бо яшчэ сітуацыя, якую мы маем, можа яна і пагоршыцца, яна яшчэ можа быць такой і 5, і 10, і 20 гадоў. Мы зараз уступаем у вельмі непростую эпоху, я маю на ўвазе не Беларусь і нават не Европа, а ў цэлым свет. Цалкам рэальная можа быць тэрмаядзерная вайна, і пра гэта ўжо, так сказать, абсалютна гавораць як пра рэальнасць. Але беларусы захаваюцца, як Васіль Быкаў казаў, Беларусь адродзіцца, калі не скорыцца чужой сіле. Нескарэнне чужой сіле палягае якраз у захаванні нацыянальных каштоўнасцяў, захаванні мовы, захаванні нацыянальнай культуры, нацыянальнай ідэнтычнасці. Тое, што ўвогуле, конечно, значна прасцей захаваць у дыяспоры, хаця жыццёвую міграцыю, думаю, ўжо тысячы людзей пераканаліся, што гэта далёка не цукар, але все ж таки пэўныя рэчы там рабіць прасцей, чым гэта зараз робіцца ў Беларусі. І тады будзе магчымасць уз'яднацца вось гэтай разарванай нацыі на гэты момант у адно і, нарэшце, зжыць так, як павінны былі б жыць беларусы, і маюць права, просто вся гісторыя нашых продкаў, іх змагання
яно дало нам права спадзявацца, што нашыя нашчадкі, не мы, але нашыя нашчадкі будуць жыць шчасліва і будуць жыць шчасліва на сваёй, на беларускай зямлі. Спадар Анатоль, каб жыць шчасліва на сваёй беларускай зямлі, што, на вашу думку, можа быць зроблена дзеля гэтага ў Беларусі беларусамі? І калі гэтае акно магчымасцяў можа адчыніцца? Ведаеце, вось вы казалі пра тое, што можна змяніць нейкія правілы, законы, але што рабіць з людзьмі? Вось на гэта у рэжыма няма адказу. Калі мы возьмем 2010 год, там таксама былі даволі буйныя выступы, акцыі пратэста на вуліцы. Тады Лукашенко разруліў сітуацыю за 2 гады фактычна. У 12-м ужо практычна там большасць санкцый былі зняты, канчаткова ў 15-м годзе, і ў 15-м годзе наогул для яго была лайтовая сітуацыя. Зараз прайшло 5 гадоў. І што мы бачым? Мы бачым, што дэлегітымізацыя – гэта адзін з вынікаў 5 гадоў. І тут у Лукашенка не бачна нейкіх перспектыў. Еўропа – гэта навогул халодны кантынент для рэжыма. Нешта спрабуе зрабіць з амерыканцамі, але пакуль што незразумела, на што гэта можа выйсці. У беларускіх турмах застаюцца больш за 1000 палітзняволеных, і гэта гаворыць пра тое, што людзі – гэта самая вялікая праблема рэжыма. І гэта наш шанец. Таму што так людзі замаўчалі. Людзі не робяць шмат таго, што яны рабілі ў 20-м годзе. Але нічога не змянілася ў іх галовах, у іх марах. І гэта наш самы галоўны шанец на перамены. Людзі і тое, што Лукашенко зараз не мае не толькі міжнароднай легітымацыі, але і ўнутранай. Ён стварае ўражанне, што быццам старонка перагорнута. Але гэта не ўспрымае грамадства. І мы гэта бачым па іх заявах. Яны могуць колькі заўгодна гаварыць там і фільмы выпускаць, што там Ціхановская нішто, дэмакратычныя сілы нішто, там у замежы хтось збег нішто. Але потым робяць адну заяву Міністэрства замежных спраў, якая ўсё дэзавуюе. Таму што тое, што яны зрабілі, яны гавораць, што Ціхановская гэта важна, мы не хочам, каб беларусы ў замежы збіраліся, бо іх чуюць тыя людзі, якія ўнутры краіны. Я хочу яшчэ назваць некалькі пазітыўных рэчаў, якія, на мой погляд, за гэтыя 5 непростых гадоў мы маем як вынік. На мой погляд, рэальна дзейнічае кааліцыя, якая не прапісана ні ў адным пагадненні. Я называю кааліцыяй 5 пальцаў. Гэта не па людзях падзел, а па функцыях, па накірунках дзейнасці. Ёсць тое, што называецца палітычным вымярэннем, і гэта больш-менш нармалёва, кваліфікавана, эфектыўна робіць тая ж Ціхановская, там іншыя структуры, якія створаны. Іх можна крытыкаваць, але гэта дастаткова эфектыўная праца, якая канкурэнтна здольная з усім механізмам, які ёсць сёння у Лукашэнкі. Другі накірунак – гэта ваенны. Гэта беларускія добраахвотнікі, якія змагаюцца ва ўкраіне, і гэта таксама наш гонар. Трэці накірунак – інфармацыйны. Нягледзячы на тое, што там не адбывалася з медыя, які бы не было цяжка, але яны таксама вось гэтую абарону трымаюць, яны захоўваюць пазіцыі важныя. Чацвёрты накірунак – гэта абарона людзей, гэта тое, што робяць праваабарончыя арганізацыі, фонды. 2 мільёны толькі міжнародны фонд сабраў на падтрымку палітвязняў. Гэта вельмі важная функцыя. І пятая, вот этот 5-й палец, тое, што я называю экспертнай супольнасцю, якая думае там пра будучыню і дае альтэрнатыву таму, што стварыў Лукашенко. Гэта даволі добры такі падмурак для таго, каб глядзець у будучыню, ну і не толькі узгадваць нейкія балячкі. І гэта важна. Мы засталіся ў міжнароднай павестцы дня. Гэта надзвычай важна. Сёння у нас ёсць магчымасць кантактаў на высокім узроўні. Гэта таксама важна, таму што, так, можа, падзеі пойдуць праз нейкі ваенны сцэнар, і гэта будзе нешта абсалютна непрагназуемае. Але ў любым выпадку нам патрэбна, каб у нас былі хаўруснікі. Мы самі па сабе не справімся з дыктатурай, за якой стаіць Пуцін. І нам патрэбны хаўруснікі. Гэта значыць, у нас павінны бачыць суб'ект, яны павінны прызнаваць нашу легітымнасць. У нас
павінна захоўвацца магчымасць зняць слухаўку і аднаму чалавеку патэлефанаваць прэзідэнту ці прэм'ер-міністру іншай краіны. Калі вот гэта ўсё захаваць і развіваць, то аптымізм захоўваецца. Вот я лічу, што гэта той здабытак, які мы маем. Самае галоўнае гэта людзі і просто быць больш уважлівы адзін да аднаго. Бо у нас зараз такія тренды, якія падкідвае і той жа і Пуцін, і Лукашенко, каб беларусы перасварыліся адзін з адным. І тут нам трэба таксама калі-нікалі просто перад тым, як адказваць, палічыць, некалі не да 10, то да 5. А так я застаюся палітычным аптымістам і веру. А калі не верыць, то што тады? То тады пісаць папрашэнне шведу. Гэта не пра нас, я думаю, не пра мяне, не пра Сергея дакладна. Дзякуй вялікі, спадар Анатолий, спадар Сергей. Я нагадаю, што моімі гостьмі сёння былі публіцыст Сергей Навумчык і дарадца Святланы Ціхановскай Анатоль Лябедзька. Я таксама захвочваю нашых гледачоў, для якіх гэта бяспечна, пісаць у каментарах свае думкі пра падзеі 2020 года, як яны адбіліся на гісторыі Беларусі, ці былі правільныя, ці былі неправільныя, з якім знакамі яны застануцца ў беларускай гісторыі. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Для вас у празе працаваў Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.